Зайшоў Юрась в карчму да Юсты, бо ў яго жонкі ў печы пуста, яго ганулечка скупая, на замок свіран замыкае. Казаў Юрась, не павярнуся, у прымах больш не застануся. Мяне за парабка трымае, сабе уборы выкупляе. Сама лятае па кірмашы, я цэлы дзень адзін на пашы, мне даць яйко і лусту хлеба. Лічыць, што сала мне не трэба. Усю нядзелю ліў тут дожджык, я хадзіў сінь, як нябожчык, на змену вопраткі не маю, ніхто мяне не падмяняе. Карчму Гануля завітала. Кажа, прымаку працы мала? Па юстах, бачу, разлятаўся. Ты што, у хаце не нажраўся? Там печы груца прападае, ці хай свіня мо даядае? Взяла Юрасця без галечы. Ты мне жыццё ўсё тут калечыш, каровы кінуў не пасеш, кругом добро людзей расце. Юрась адразу усхапіўся. Тваей я стравай падавіўся. Юрась да Ганны не пайшоў, другія прымы ён знайшоў.